Радыё Радекс. Падкасты Міколы Дзядка. Размовы з людзьмі, якія змяняюць Беларусь. Смелая палітычная аналітыка, вызваленчая адукацыя і радыкальныя высновы. Радыё Радекс. Твой пропуск у тэрыторыю свабоды. Паслухай сам, парай сябрам. Вітаю вас у 25-м выпуску падкаста Радыё Радекс. І сёння мы пачнем з пытання. Колькі вы зарабляеце? 500 еўра? 1000? 2? Гатовы паспрачацца, што калі вы зарабляеце больш за 4000 еўра на месяц, вы лічыце сябе забяспечаным чалавекам. Зрэшты, вы такім і з'яўляецеся, калі жывеце на еўрапейскім кантыненце. Ну і калі вам не трэба ў адзіночку ўтрымліваць сям'ю. А ведаеце, колькі зарабляе кіраўнік буйнога падраздзялення, да прыкладу, Макдональдс? 416 тысяч на месяц. І гэта не галоўны кіраўнік, не мажарытарны акцыянер. Яшчэ Макдональдс не самая капіталаёмкая карпарацыя, ёсць куды больш багатыя Google, Антропік і ўсялякія шаі стартапы. То бок, нават калі вы някепска зарабляеце, карпаратыўны дырэктар сярэдняй рукі зарабляе ў 1040 разоў болей за вас. Ці значыць гэта, што ён працуе ў 1040 разоў болей, чым вы? Вядома, не. Ці можа ён у 1040 разоў больш адораны, чым вы? Адкажыце самі на гэтае пытанне. Пяройдзем да іншага прыкладу, які мне, як чалавеку ў медыа, больш блізкі. Дапусцім, ты блогер-ютубер, у якога ёсць што сказаць свету. І ў цябе 100 падпісчыкаў. У большасці выпадкаў, каб прыдбаць яшчэ 100 падпісчыкаў, табе прыйдзецца працаваць, дакладна паўгады. Калі толькі не выпадзе нейкая шчаслівая камбінацыя алгарытмаў, якая завірусіць твой ролік. Калі ж у цябе паўмільёны падпісчыкаў, то для таго, каб прыдбаць яшчэ 100, табе трэба працаваць у тым самым рэжыме прыблізна дзень, а можа і меней. Фактычна плюс 100 падпісчыкаў і нават плюс 200 для цябе гэта проста флуктуацыя, на якую ты нават і не звярнеш увагі. У гэтай з'явы ёсць навуковая назва – закон кумулятыўнай перавагі, альбо эфект Матфея. Калі асобы ці інстытуцыі набываюць сацыяльны ці эканамічны поспех прапарцыйна свайму першапачатковаму ўзроўню папулярнасці і багацця. Іншымі словамі, гэты закон сцвярджае, што ў члена соцыуму, у якога з'явілася хаця б невялічкая перавага перад іншымі, гэтая перавага з цягам часу будзе расці больш і больш імкліва, пашыраючы разрыў між ім і тымі, у каго ад пачатку гэтай перавагі не было. Чаму закон Матфея? У Евангеллі ад Матфея 25-29 чытаем адну з казанняў Ісуса аб 3 слугах, з якіх 2 ужылі свае грошы на карысць, а 1 закапаў іх у зямлю. Бо кожнаму, хто мае, дасца і памножыцца, а ў таго, хто не мае, адымецца і тое, што мае. У гэтага закона ёсць шматслойнае духоўнае тлумачэнне, і нават тэолагі тут не адзінадушныя ў тым, што менавіта хацеў сказаць Ісус у гэтай прытчы пра таленты. Аднак у сацыяльным і эканамічным кантэксце гэта азначае якраз тое, аб чым мы казалі. Грошы ідуць да грошаў. Поспех да поспеху, вядомасць да вядомасці. І калі ў цябе ад пачатку не было аднаго, другога і трэцяга, атрымаць гэта табе будзе шматкроць складаней, чым згубіць нават тое, што ў цябе было на пачатку. Гэта можна бачыць на самых розных узроўнях і ў медыа, калі адзін голас нашмат лепей чутны, чым іншы, і працягвае пашырацца, пакуль другі голас змагаецца за выжыванне. І ў сацыяльных сувязях, калі ў цябе болей сацыяльных сувязяў, ты лягчэй прыдбаеш яшчэ сяброў, бо твая рэпутацыя і сацыяльны капітал будуць пашырацца па вірусным прынцыпе ў геаметрычнай прагрэсіі. А калі сяброў мала, то згубіць іх прасцей, чым знайсці новых. Але найбольш выразна гэта бачна менавіта ў эканоміцы і фінансах. Да прыкладу, я паклаў у банк $1000 пад 3% гадавых са штогадовай капіталізацыяй працэнтаў. То бок, атрыманыя працэнты дадаюцца да асноўнай сумы, і новы працэнт вылічваецца ўжо з гэтай павялічанай сумы. А мой сябра тое самае зрабіў з $1 000 000. Праз 5 год я маю $1159. А мой сябра праз 5 год мае $1 159 274. То бок, хаця абодва атрымалі аднолькавую даходнасць у 16% ад першапачатковай сумы, дзякуючы перавазе на самым пачатку, усяго праз 5 год мой сябра атрымаў у 159 разоў болей, чым уся мая першапачатковая сума. Няцяжка падлічыць, што калі мы возьмем працягласць часу большую, чым 5 гадоў, а таксама даходнасць большую, чым 3%,
бо паспяховыя трейдеры на Уолл-стрит зарабляюць і да 15% гадавых, можаце ўявіць, што там сумы проста сягаюць у космас, павялічваючы прорву між багатымі і беднымі да такіх жа касмічных памераў. Гэтую з'яву рупліва прааналізаваў французскі эканаміст Тома Пікетці ў сваёй кнізе «Капітал у 21 стагоддзі», якая выйшла ў 2013 годзе. Адна з галоўных ідэяў кнігі складаецца ў тым, што калі даходнасць капіталу, то бок працэнтны прыбытак ад акцый, нерухомасці, аблігацый, устойліва перавышае тэмп росту эканомікі, адбываецца імклівы ўздым маёмаснай няроўнасці. Гэта і фарміруе эфект кумулятыўнай перавагі ў маштабах грамадства. На практыцы гэта азначае, што тым, хто ўжо багаты, не трэба штодзённа хадзіць на працу альбо нешта адкладаць са сваіх заробкаў, каб разбагацець. Іх капітал самапамнажаецца экспаненцыяльна якраз за кошт гэтага кумулятыўнага працэсу. Большасць сваіх даходаў яны рэінвестуюць, тым самым робячы базу для роста капітала яшчэ большай. То бок, капітал нарастае як снежны ком. Чым плошча кому большая, тым больш на яго налепіцца снегу. Тое і з грашыма. І больш за тое, вышэй мы разглядалі прыклад, у якім абодва чалавекі атрымалі аднолькавы прыбытак са свайго капіталу 16%, але ў рэальнасці ва ўладальнікаў вялікіх грошаў даходнасць па капітале будзе вышэйшая, чым у тых, у каго капітал меншы. Бо багацейшы можа дазволіць сабе лепшых фінансавых кансультантаў, якія знойдуць формулы аптымізацыі падаткаў, больш спрыяльныя ўмовы ад банкаў і больш рызыкоўныя, а значыцца і больш прыбытковыя інвестыцыі. Крывая іхняга багацця, калі мы ўявім яе на графіку, робіцца ўсё больш вертыкальнай. Кумулятыўная перавага, вядома, была заўсёды, але яе дзеянне значна ўзмацнілася пасля індустрыяльнай рэвалюцыі. І на сёння ў сусветным маштабе маем наступную карціну. Амаль паловай усяго сусветнага багацця валодае ўсяго адзін найбагацейшы працэнт насельніцтва. Каля 20 топ-мільярдэраў планеты валодаюць сукупным багаццем большым, чым 4 мільярды насельніцтва зямлі знізу маёмаснага рэйтынгу. І сёння на кожныя $100 новага багацця, створанага ў свеце, каля $63 ідзе ў кішэню 1% найбагацейшых. І тут мы маем другі надзвычай важны аспект. Кумулятыўная перавага перадаецца ў спадчыну. На гэты конт ужо ёсць мноства вельмі цікавых даследаванняў. У 2017 годзе італьянскія эканамісты Гільермо Бароне і Сауро Маццетті прааналізавалі падатковыя рэестры Фларэнцыі на пачатку 15 стагоддзя і ў свой час. І высветлілі, што сем'і, якія плацілі найбольш падаткаў у Фларэнцыі ў 1427 годзе, і сёння праз 600 гадоў застаюцца сярод найбагацейшых і найбольш адукаваных у горадзе. Ангельскія эканамісты Грэгары Кларк і Нейл Камінс пайшлі яшчэ далей. Яны вывучылі сем'і нармандскіх баронаў, якія заваявалі Англію ў 1066 годзе, то бок амаль 1000 год таму, і сталі тагачаснай палітычнай і эканамічнай элітай. І высветлілі, што іхнія нашчадкі маюць карэляцыю сацыяльнага статусу па лініі бацька-сын у 2-4 разы большую, чым у сярэднім па краіне. Гэта значыць, што адукацыйны ўзровень і багацце перадаюцца ў спадчыну. І гэты працэс не могуць парушыць нават стагоддзі. Спадчынная перавага дэманструе каласальную ўстойлівасць перад часам, сацыяльнымі падрасеннямі і зменамі ўрадаў. Да той самай высновы прыйшоў і ўжо згаданы намі Тома Пікетці. Спадчыннікі вялікіх багаццяў атрымоўваюць стартавы капітал такога маштабу, што звычайны, так бы мовіць, чалавек з вуліцы, які б ён не быў працавіты і таленавіты, ужо ніколі на працягу свайго жыцця не можа яго дагнаць. Дакладней, верагоднасць гэтага існуе, але яна статыстычна мізэрная, прыблізна як выйграць у латарэю. А вось шанс надарвацца падчас гонкі за поспехам, згубіць здароўе ад цяжкай працы ці згубіць капітал у рызыкоўнай інвестыцыі у сотні разоў большы. Выснова Пікетці. Грамадства вяртаецца да мадэлі 19 стагоддзя. Гэта сістэма рантье. Той, хто мае, атрымае яшчэ больш, а той, хто не мае, добра, калі ўвогуле выжыве. Аднак нам з вамі не трэба быць вялікімі эканамістамі для таго, каб пабачыць, якія небяспекі нясе гэтая сітуацыя для дэмакратыі і правоў чалавека. Асабіста мяне больш за ўсё насцяроджвае, што кумулятыўная перавага сляпая. Яна дае мажлівасці, поспех і капітал не таму, хто найлепей ставіцца да бліжняга, не таму, хто імкнецца рабіць як болей дабра. І нават не самаму разумнаму і працавітаму, а таму,
хто нарадзіўся ў патрэбным месцы ў патрэбны час. На практыцы гэта выліваецца ў тое, што каласальны капітал і ўладу вельмі часта атрымоўваюць людзі цынічныя, сваекарысныя, з сацыял-дарвінісцкім менталітэтам. Яны турбуюцца найперш аб сваім багацці, захаванні і памнажэнні сваіх прывілеяў, а не аб лёсах мільёнаў людзей, якія гэтага багацця і прывілеяў не маюць. Добры прыклад тут Ілон Маск, якому нічога не варта, як у лістападзе 22 года зараз звольніць 3700 чалавек. Альбо фінансаваць правапапулісцкую АФД на выбарах у Германіі, ставячы пад пагрозу абароназдольнасць Украіны, якая вядзе справядлівую вайну за сваю свабоду. Людзі з уладай і грашыма вельмі часта распараджаюцца імі так, як быццам яны адны жывуць на свеце, і як быццам гэты капітал ім упаў з неба, а не ёсць вынікам працы тысяч іншых людзей. Але ж калі задумацца, нават адукацыя фінансавых, палітычных і бізнес-элітаў ёсць агульнай сумай дзеянняў пакаленняў да іх. Тых, хто акумуляваў веды, пісаў падручнікі, рабіў навуковыя адкрыцці і ствараў матэрыяльную базу адукацыі і навукі. А сусветная эканоміка трымаецца не толькі на бізнесменах, што кіруюць капіталамі, але і на штодзённай працы мільёнаў людзей альбо механізмаў ізноў жа створаных людзьмі, станкоў, заводаў, нейрасетак. А вось вяршкі з гэтай працы збірае толькі эліта, усё болей і болей паглыбляючы разрыў між сабой і тымі, хто стварыў ім усё гэтае багацце. Аб гэтым таксама не варта забываць. Які б таленавіты і працавіты не быў асобны чалавек, валодаць мільярдамі ён пачне толькі пасля таго, як прымусіць тысячы іншых людзей, часта не меней таленавітых і працавітых, рабіць для яго. Мы прывыклі лічыць, што капіталізм – гэта мерытакратыя. Працуй, шукай сябе, рызыкуй, і ты абавязкова вырвешся наверх. Галоўнае – цярпенне. Амерыканская мара свабоднага грамадзяніна. Кожны можа дабіцца поспеху. І мне асабіста гэта ідэя вельмі даспадобы. Але, як бачым, чым далей, тым болей свабодны рынак узнагароджвае тых, у каго ўжо ёсць і грошы, і слава, і поспех, чым тых, хто змагаецца унізе сацыяльнай піраміды. Яшчэ не меней важна, што валоданне капіталам само па сабе дае палітычную ўладу. І я зараз не пра прамы подкуп палітыкаў алігархамі, што здараецца ў мностве краінаў. Насамрэч, у любой дэмакратыі бізнес-колы цалкам легальна фінансуюць пэўныя палітычныя партыі, каб тыя, прыйшоўшы да ўлады, прымалі зручныя для іх законы. І элементарна, чым болей у цябе грошаў, тым болей ты зможаш укласці ў палітыку для сваёй карысці. А тое ты можаш спансаваць і не адну, а 2 партыі, а тое і 3. Пры жаданні так можна нават захапіць палітычную сістэму цэлай краіны, што і рабілі і працягваюць рабіць транснацыянальныя карпарацыі, да прыкладу, у Афрыцы. Валоданне капіталам дае мажлівасць фінансаваць таксама СМІ і недзяржаўныя арганізацыі, якія прасоўваюць патрэбныя табе ідэі і наратывы. Да прыкладу, я эколаг-фемініст і працую электрыкам на ферме. Я вельмі начытаны, надзвычай веру ў сваю ідэю і хацеў бы, каб у маёй краіне яна перамагла. Але якім бы разумным, перакананым і прынцыповым барацьбітам я не быў, мой сацыяльны статус не дасць мне разгарнуцца. Іншая рэч, калі я эколаг-фемініст і кіраўнік буйной сеткі банкаў. Тады я магу купіць рэкламу на цэнтральных каналах, плаціць заробак папулярным блогерам, праводзіць опен-эйр-фесты і многае-многае іншае, дзе будзе няспынна штурхацца неабходнасць барацьбы з патрыярхатам, які забруджвае прыроду. І вы пабачыце, як вельмі хутка ідэі, якія ўчора падаваліся экзатычнымі ці маргінальнымі, ужо робяцца часткай мейнстрыма, жыва абмяркоўваюцца, пранікаюць у розумы. Гэта палітычная ўлада капіталу. І такіх праяваў вельмі шмат. Калі ты валодаеш буйным заводам, то ты распараджаешся 1/3 жыцця усіх тых людзей, якія працуюць на цябе. Бо цягам працоўнага часу яны па кантракце абавязаныя падпарадкоўвацца тваім загадам. Хіба гэта не ўлада? Ты можаш інвеставаць у адукацыю і навучанне якім заўгодна навыкам для сябе і сваіх дзяцей, якія таксама займеюць высокі статус у грамадстве. Ты можаш нават пасунуць манаполію дзяржавы на гвалт, стварыўшы сваю прыватную ахоўную кампанію, дэтэктыўнае агенцтва ці нават прыватную вайсковую кампанію. Калі я думаю пра новую Беларусь, то я ўпэўнены, што калі наша эканоміка стане адкрытай для замежных інвестыцый, калі адбудзецца прыватызацыя дзяржаўных прадпрыемстваў, то акумулятыўная перавага стане сур'ёзным выклікам для нашай дэмакратыі.
Я не думаю, што хтосьці з вас, сябры, хоча жыць у алігархічнай дзяржаве, у якой усё падпарадкавана інтарэсам аднаго багацейшага адсотка насельніцтва. Але добрая навіна ў тым, што нам не трэба вынаходзіць ровар. Для нівелявання эфекту кумулятыўнай перавагі існуе шэраг інстытутаў. Першы – гэта прагрэсіўны падатак. Чым больш прыбытку ты маеш, тым больш аддаеш грамадству. А дзяржапарат пераразмяркоўвае гэтыя грошы на сацыяльную падтрымку, найперш на адукацыю і ахову здароўя для ўсіх. І тут ёсць праблема. А ва ўмовах глобалізацыі, калі прасцей простага перасунуць капітал з адной краіны ў іншую, звышбагатыя схільныя карыстацца гэтым, каб зменшыць падаткаабкладанне. Тома Пікетці прапануе ў якасці рашэння глобальны падатак. Добрая ідэя, як па мне, хаця і вельмі няпростая ў рэалізацыі. Другі спосаб – гэта забеспячэнне роўнасці і інклюзіўнасці дзяржавай. Найперш праз паляпшэнне якасці агульнай адукацыі і праз бясплатную вышэйшую адукацыю. Пад роўнасцю я маю на ўвазе роўнасць мажлівасцяў. Трэба памнажаць колькасць дзвераў, якія будуць адкрытыя для ўсіх, незалежна ад узроўню багацця. Вельмі важна, каб дзяржаўныя ВНУ з бясплатным навучаннем нічым не саступалі па якасці адукацыі прыватным ВНУ, з якіх звычайна і рэкрутуецца палітычная і бізнес-эліта ліберальных дэмакратый. А інклюзіўнасць – гэта асаблівая ўвага да таго, каб роўныя мажлівасці былі ва ўсіх катэгорый насельніцтва, і ніхто не быў адсунуты на задні план са свайго полу, нацыянальнасці ці з-за абмежаваных фізічных мажлівасцяў. Сацыяльны статус чалавека мусіць вырашаць ягоны талент, працавітасць і маральныя якасці, а не тое, колькі грошаў у ягоных бацькоў. Ну і трэці, самы надзейны, але і самы рэсурсазатратны спосаб – гэта змена каштоўнасцяў грамадства. Бо само па сабе валоданне вялікімі грашыма, вядома, не робіць чалавека злыднем. Пытанне ў тым, як ён імі распараджаецца. І мы маем мноства прыкладаў нават звышбагатых людзей, той жа Білл Гейтс, якія мільярды аддаюць на тое, каб гэты свет стаў лепшым месцам для жыцця. Дык вось трэба, каб такія паводзіны усяляк заахвочваліся і былі нормай. Таму што любы бізнэсовец, банкір, якім бы адарваным ад большасці ён не быў, усё роўна жыве ў соцыуме. Асабліва зараз, у эпоху сацыяльных сетак і агульнай празрачнасці жыцця. Зарабіў сам, дапамажы тым, каму меней пашчасціла ў жыцці. Трэба, каб такі прынцып стаў сацыяльнай нормай, каб рэгулярная дабрачыннасць і сціпласць у штодзённым жыцці адабраліся грамадствам, а паказны шык, драпежніцкае стаўленне да людзей асуджаліся. Няма нічога дрэннага ў тым, каб атачыць сябе якаснымі рэчамі. І грамадству пойдзе толькі на карысць, калі ягонымі рэсурсамі будуць распараджацца руплівыя гаспадары, якія яшчэ і ствараюць штосьці новае. Галоўнае, каб грамадства, а з ім і дзяржава, пачасцей нагадвалі моцным гэтага свету, што яны жывуць на гэтай планеце не адны. І што галоўнае ў жыцці ўсё ж не грошы, а чалавечыя адносіны і любоў да бліжняга. Дзякуй, што даслухалі да канца. Калі ласка, падпішыцеся на падкаст Радыё Радыкс там, дзе вы яго паслухалі, і не забудзьцеся параіць іх сябрам. Нашае слова мае патрэбу ў распаўсюдзе. З вамі быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.